Вітаю вас, шановныя! Ці засумавалі па мне? Чакаеце якойсьці навіны? Сапраўды, Ліда – гэта край цікавы і прывабны. З кожным разам я ў гэтым упэўніваюся. А ці помніць, Ліда, пра сакавіцкія дні 1940 года? Было гэта ажно 85 год назад. Па лідскіх тратуарах хадзілі ногі янкі-купалы. Народнага паэта лідзяне абралі кандыдатам у дэпутаты Верховнага Савета БССР па лідскай слабадской выбарчай акрузе нумар 306. У знак падзякі ён прыехаў у Ліду, але прастужаны. З ім прыбылі Пятро Глебка, Алесь Кучар, Зелік Акселерот. Спыніліся ў гасцініцы гатэлі «Брыстоль» па вуліцы Сувальскай, а харчаваліся ў лепшай сталоўцы рэстаране цукерні «Амерыканка». Сустрэлі творчую дэлегацыю мясцовыя паэты Валянцін Таўлай, Ніна Тарас, Анатоль Іверс, Пятрусь Граніт. Пабачыўшы, што шаноўны госць у туфлях ды прастужаны, а на вуліцы Адріга макрыня, Валянцін Таўлай збегаў на будковую фабрыку «Ардаль» і прынёс пару бліскучых галёшаў і пайшоў наш класік па Лідзе. Толькі не выступаў Янка-Купала. Спачатку ў клубе чыгуначнікаў Агніцка-Каляёва, затым у кінатэатры «Эдысон Эра». З ім выступалі і іншыя паэты. На сустрэчу з'ехаліся з усіх бліжэйшых вёсак. Хто і пешу нават дабіраўся. Усе хацелі бачыць песняра. Наведаў госць і гарадскую бібліятэку, якая побач каля замка знаходзілася. На яе паліцах наогул адсутнічала літаратура на рускай і беларускай мовах. Тады Купала падпісаў і перадаў сюды сваю кнігу «Над ракою Арэсай». Падумаць толькі, гэта была першая кніга ў гарадской бібліятэцы на беларускай мове. Затым Іван Дамінікавіч хлебасольна запрасіў Петруся Граніта, Валянціна Таўлая, Анатоля Іверса ў рэстаран «Амерыканку». Заказаў усім абед 4 страваў з чаркай і півам і нават заплаціў за іх, маўляючы, што ў яго, мабыць, больш грошай. І на развітанне кожнаму падарыў і падпісаў свае кнігі. Таўлаю дасталася такая ж паэма «Над ракою Арэсай». 24 сакавіка Янку-Купалі уручылі дэпутацкі білет. Гэта гісторыя мела і доўгі працяг. Шаноўныя, у доме, дзе жыў Валянцін Таўлай, цяпер працуе музей. У мемарыяльным пакоі часова захоўваецца гэтая кніжачка ў зялёнай вокладцы за 1937 год. Таўлай згадваў пра яе як пра самае дарагое ў жыцці, якое загінула падчас вайны. Страчаная спадчына вярнулася на месца праз 85 год. Патрапіла сюды з дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі-Купалы, у якім, між іншым, з самага яго пачатку працаваў Валянцін Таўлай. Варта сюды наведацца, а пабачыць гэты рарытэт можна будзе да канца верасня і падчас Дня беларускага пісьменства. А мне пара ісці. Куды? А туды, дзе чакаюць мяне чарговыя пуцявіны з паэтычнымі навінамі. Нікуды я не дзенуся, я з вамі зноў сустрэнуся.